На тэлеканале «Беларусь 3» калейдаскоп культурных адметнасцей і заўважных падзей. Вітаю вас сёння, 11 верасня. Гэтым разам мы прапануем наведаць міжнародны тэатральны форум «Белая вежа» ў Брэсце, віртуальна завітаць у археалагічны парк, што знаходзіцца ў даліні Паснійскіх пірамід, даведацца пра самыя знакавыя праекты нашага тэлеканала. А напрыканцы сустрэцца з дырэктарам выдавецтва «Пачатковая школа» Вольгай Ванінай, каб пагаварыць пра іх работу па дапамозе ў падрыхтоўцы навучальнага працэсу. Найперш запрашаю ўсіх у тэатр беларускай драматургіі. Тут сёння ўвечары даюць спектакль «Тры Жызэлі». Падзеі п'есы Андрэя Курэйчыка, створаныя паводле рэальнай гісторыі жыцця Жызэль Купыс, адбываюцца ў трох этапах. Францыя 1940 года, беларуская вёска Карзуны ў 57 і 99 годах. Аб чым марыць маладая дзяўчына Жызэль? Што адчувае дарослая жанчына Жызэль Купіс, радыкальна змяніўшая свой лёс, і аб чым шкадуе сталая Жызэлька ў акружэнні сваіх вясковых суседзяў? Чаму падзеі склаліся менавіта гэткім чынам? Як адчувае сябе далікатная францужанка ў варунках звычайнай вёскі? Спектакль у пастаноўцы Александра Гарцуева дае адказы на ўсе пытанні. А зараз пазнаёмімся з адметнымі падзеямі, што ладзяцца ў культурнай прасторы краіны. Дыплом Глебаўкі прынята лічыць у мастацкім асяроддзі як знак якасці, творчай і прафесійнай. Свае навыкі тут узгадоўвалі майданцах Леанід Шчамялёў, Васіль Шарангович, Віктар Грамыка. А зараз яны сфарміравалі свае школы жывапісу, прыхільнікі якіх запаўняюць залы Нацыянальнага мастацкага музея. Каб сённяшняя моладзь працягвала тыя традыцыі, якія былі закладзены старэйшымі нашымі настаўнікамі, і трэба іх пастаянна ўзгадваць. І кіраўнікоў вучылішча, і педагогаў, якія вывелі ў свет. Таму што педагог – гэта чалавек, які уводзіць у свет мастацтва. Выстава 5+, у межах святкавання 70-годзя Мінскага дзяржаўнага мастацкага каледжа імя Глебава, сабрала як карціны маладых мастакоў-навучэнцаў, так і творы класікаў. Бараноўскі, Сталяроў, Савіцкі, Саёнак. Сярод безлічнай колькасці палотнаў глебаўцаў цяжка было выбраць асноўныя, вартыя адлюстроўваць традыцыі, стыль установы, яе гісторыю. Мы стараемся прывіць і залажыць асновы акадэмічнага рисунка і жывапісі. Но мне кажется, что плюс нашей школы был и остается на сегодня, когда наравне с этим академизмом поощряется у молодых людей некие творческие поиски, порывы и соединение студии, академизма и вот каких-то абсолютно новых творческих поисков, мне кажется, создает наше узнаваемое лицо. Амаль 15 поколений мастаков формировали адметные рысы белорусского живопису, графики, скульптуры. И вось яно, наступное. На открытии выставы присутничали у тым лику вучни-першакурсники, для яких 5+, накерунок и ориентир для творчества. Напрыканцы верасня адбудзецца адна з самых смачных і апетытных падзеяў – фестываль традыцыйнай кухні «Чарка-шкварка на суле». Падчас форуму можна будзе пакаштаваць самыя папулярныя стравы і напоі, што стаялі на сталах у нашых продкаў. Будуць працаваць два фудкоры – шляхетны пір, зона шляхецкай, арыстакратычнай кухні і сялянскі падворак – народная ліцвінская кухня. Сярод іншых мерапрыемстваў – кулінарныя майстар-класы, дэгустацыі. Госці падсілкуюцца не толькі фізічна, але і духовна. Музыкі будуць граць сярэднявечную музыку, адбудуцца майстар-класы в старажытных танцах, разгорнецца горад майстроў і інтэрактыўныя кропкі, дзе можна будзе ўзяць удзел у шляхецкіх і народных выпрабаваннях. У межах фэсту пройдзе блок ваенна-гістарычнай рэканструкцыі 17-18 стагоддзяў з вайсковымі манёўрамі, паказальнымі выступленнямі і шабельнымі бойкамі. На днях беларуская сталіца адзначыла вялікі юбілей. Да 17 верасня вы яшчэ маеце магчымасць наведаць выставу «Мінску 950», прымеркаваную да гэтай знакавай даты. У экспазіцыі прадстаўлены тэматычныя разнастайныя матэрыялы 19-21 стагоддзяў з прыватных калекцый, а таксама прадметы з фондаў Нацыянальнага гістарычнага музея Рэспублікі Беларусь. Памятныя манеты, медалі, банкноты, прысвечаныя Мінску, памятныя медалі, прысвечаныя прадпрыемствам, навуковым установам, прадукцыя мінскага фарфоравага завода, паштоўкі і фатаграфіі дарэвалюцыйнага і пасляваеннага Мінска і іншыя цікавыя калекцыі. Яна не дае ім імёны, затое кожны
кожную адорвае сэрцам. Яна шые ім уборы, каб захаваць чалавечыя гісторыі. Яна верыць, што кожная з іх гэта і яе гісторыя таксама. Мастак Ганна Балаш і яе лялькі ў праекце «Майстэрня. Гісторыя аднаго мастака». Сёння ўвечары о палове на 8 на телеканале «Беларусь 3». В детстве в куклы я не играла, потому что это занятие, как мне кажется, совершенно не свойственно нормальному человеку. Традыцыйны раз на год у межах міжнароднага фестывалю «Белая вежа» ў Брэсце сустракаюцца тэатральныя калектывы з розных куткоў свету, каб прадэманстраваць гледачу свае лепшыя работы, падзяліцца творчым вопытам і тэндэнцыямі развіцця сучаснага тэатральнага мастацтва. Сёлета шляхам прафесійнага адбору эксперты сфарміравалі шырокі рэпертуар. У фэсце бяруць удзел драматычныя, лялечныя, вулічныя, музычныя і пластычныя тэатры з 14 краінаў свету. Беларусі, Венгрыі, Грузіі, Казахстана, Македоніі, Расіі, Фінляндыі і іншых. У праграму ўключана 29 спектакляў ад 29 тэатральных калектываў. Пастаноўкі ладзяцца на 5 пляцоўках горада: ў Брэсцкім акадэмічным тэатры драмы, ў абласным грамадска-культурным цэнтры, Брэсцкім тэатры лялек і на плошчы Леніна. Так сёння ўвечары можна паслухаць аўтарскі твор «Дарожка мая» ў выкананні лідара этна-трыа «Троіца» Івана Кірчука. Увесь верасень телеканал «Беларусь 3» прысвячае Дню беларускага пісьменства. Заўтра ў цыкле дакументальных фільмаў пра слынных беларускіх дзеячаў літаратуры мы пакажам стужку «Паэт у дарозе», прысвечаную народнаму паэту Беларусі Петрусю Броўку. Дзе і калі нараджаюцца першыя радкі вершаў? Мажліва, яны бліснулі як маланкі ці прайшлі як успаміны аб далёкім мінулым. Пра крыніцы натхнення, жыццёвыя шляхі і творчасць Петруся Броўкі вы даведаецеся, паглядзеўшы хранікальна-дакументальны фільм «Паэт у дарозе» заўтра ў 12:20 у эфіры телеканала «Беларусь 3». Петрусь Броўка часта встречаецца з людзьмі ў самых разных прафесіях. Буквально ни одно значительное событие в литературе или общественной жизни республики не проходит без его участия. У музеі гісторыі беларускага кіно праходзіць выстава «Беларускі кінематограф 20-30-х гадоў у кінаплакаце». Пачатковы перыяд гісторыі нацыянальнага кіно унікальны такім важным элементам кінапрацэсу, як кінаплакат. Экспазіцыя выставы складаецца больш, чым з 30 паўнафарматных і паўнакаляровых рэпрынтаў афіш да беларускіх фільмаў. Асаблівую ўвагу стваральнікі выставы звяртаюць на ўзоры кінаплакатнага мастацтва на беларускай мове, на кінаплакаты да геройка прыгодніцкай драмы Кастусь Каліноўскі, на тыя кінаплакаты, аўтары якіх, акрамя выканання прафесійнай задачы, змаглі выказаць асабістае стаўленне да матэрыялу канкрэтнага фільма. Выстава – вынік 15-гадовай пошукавай працы супрацоўнікаў Музея гісторыі беларускага кіно, якія паступова ліквідуюць белыя плямы мінулага беларускага кінематографа. А цяпер варта пацікавіцца, што адбываецца за межамі нашай краіны. 11 верасня, прызнаная днём нараджэння Сусветнага фонду прыроды, міжнародная арганізацыя, якая займаецца захаваннем, даследаваннем і аднаўленнем навакольнага асяроддзя, падтрымлівае больш за 1000 прыродаахоўных аб'ектаў ва ўсім свеце. У хуткім часе адным з іх можа стаць і археалагічны парк, што знаходзіцца ў даліне так званых баснійскіх пірамід. Туды мы зараз і завітаем. Каля 10 гадоў таму археолаг-аматар Сямір Асманагіч пачаў праводзіць раскопкі на пагорку Вісочыца. На яго думку, гэтае месца і бліжэйшыя горы – гэта рукатворнае збудаванне, найбуйнейшае ў свеце піраміды. Па яго словах, тут знаходзяцца мошчаныя плошчы і тунэлі, каменныя блокі і старажытны цэмент. Боснійская піраміда значыць. Баснійскія піраміды дэманструюць баланс паміж фізічным і духоўным светам. Яны вернуць нас да роднай прыроды і навучаць паважаць яе. Тэорыю Асманагіча раскрытыкавалі прафесійныя археолагі, тым не менш турысты накіраваліся сюды. І тады баснеец вырашыў уладкаваць парк на пагорку. Цяпер тут можна зліцца з прыродай, адчуць незвычайнасць гэтых месцаў. Наведвальнікі сцвярджаюць, што адчуваюць у парку асаблівую энергію, а мясцовыя жыхары задаволеныя развіццём турызму. У
У Магілёўскім музеі этнаграфіі працуе выстава «Чары губернскага сінематографа», якая ўпершыню прайшла ў Нацыянальным гістарычным музеі Рэспублікі Беларусь пры падтрымцы амбасадаў Літвы і ЗША. Экспазіцыя прысвечана гісторыі кіно дарэвалюцыйнага перыяду. Асаблівая ўвага надаецца першым кінапаказам у Магілёве і першаму кінатэатру горада, які называўся «Чары». Унікальныя экспанаты былі ўзятыя з фондаў гістарычнага музея, Літоўскага дзяржаўнага цэнтральнага архіва, архіва літаратуры і мастацтва, музея тэатра, музыкі і кіно, Беларускага дзяржаўнага архіва кінафотадакументаў з прыватных калекцый розных краін. У межах фестывалю японскай культуры «Японская восень» сёння ўвечары на сцэне тэатра студыі кінаактёра Ітта Марыта і Міка Такеўчы пакажуць пластычны спектакль-перформанс «Анкокку Нару Бута Нобі». Дуэт быў створаны ў Сапары, сталіцы самай паўночнай прэфектуры Хакайда, і з 1999 года выступае па ўсім свеце, зачароўваючы гледача прыгажосцю выканання. Танцоры лунаюць па сцэне, быццам праходзяць са старажытнага ўсходняга роду. Гэты бок танца Бута прысвечаны малітве аб старой і няшчаснай Японіі. Дарэчы, Бута – гэта японскі авангардны танец, які ўзнік з традыцыйнай і экзатычнай ўсходняй прыгажосці танцавальных рухаў, рэалізуючыся ідэі сучаснага танца ў 50-х годах мінулага стагоддзя. І яшчэ, вось ужо 16 гадоў выдавецтва «Пачатковая школа» дапамагае настаўнікам і вучням у падрыхтоўцы і арганізацыі навучальнага працэсу. Пра цікавыя і карысныя выданні ў нашай наступнай размове. Здравствуйте, Ольга. Учебны год начался. І какія падаркі, какія новыя іздання падгатовіла іздательства «Пачатковая школа» для нашых первакласнікаў і не толькі. Вот знаю, адно з них – это «Беларусь наша радзіма», падарунак прэзідэнта Рэспублікі Беларусь першакласніку. Да, это издание, которое дарится первоклассникам ежегодно от имени главы государства. Но каждый год мы его обновляем и стараемся добавить в него какую-то изюминку. Вот в прошлом году появился диск с интерактивными заданиями, а в этом году появились живые картинки, оживающие картинки, которые детям, по нашим наблюдениям, очень нравятся. Это расширяет возможности стандартного бумажного учебника, бумажной книги, потому что, например, танец или спортивную упражнения или животных лучше наблюдать в движении, в динамике. И это очень трудно передать статичной картинкой. А какие еще новые технологии для того, чтобы привлечь ребенка к обучению, вы используете в своих изданиях? Мы стараемся задействовать все игровые возможности. Например, мы освоили работу с наклейками. И теперь тоже выпускаем пособия, в которых ребенок может использовать эти наклейки для того, чтобы выполнять задания, или для того, чтобы они служили мотиватором. Выполнил задание, приклеил наклеечку, собрал определенное количество наклеек, получил еще дополнительный бонус. Я в детстве помню «Зорька», «Пионерская правда», и это были газеты для всех. У вас для каждого возраста есть что-то свое. Да, у нас журналы, начиная с 2 лет. От 2 до 4 лет это журналы серии «Топа». Они без текста, там только задания, развивающие моторику. Нарисование, приклеивание наклеек, вырезание и так далее. Дальше идут журналы для подготовки к школе. Это «Рюкзачишка» и «Рюкзачишкины прописи». Название говорит само за себя. Потом идет серия журналов «Рюкзачок», «Рюкзачок», «Веселый зоопарк», «Мир путешествий». Это живые журналы с технологией живого изображения. А также это журналы, которые вот помогают получать десятки, помогают подготовить какие-то сообщения, рефераты. Они идут рядом со школьной программой. Но есть еще серия «Отличник». Серия «Отличник» – это журналы-тренажеры, журналы-мотиваторы. Ребенок, который выписывает такой журнал, становится супергероем и применяет школьные знания для того, чтобы помочь решить какую-то важную проблему. К Дню белорусской письменности я знаю, что ваше издательство приготовило новое учебное пособие по изучению белорусского языка. Мы стараемся продвигать идею изучения белорусского языка и выпускаем рабочие тетради, пособия для учителей, которые помогают обучать белорусскому языку. Вот новинка этого года – курс «Мова наша спадщина», уступный мовный курс. Это такой небольшой, несколько недель начального изучения белорусского языка во 2-м классе. Вот. И есть у нас этой же серии «Мова наша спадщина» целая серия методических пособий и рабочих тетрадей для детей. А для учителей? Вот, методические пособия – это как раз для учителей. Здесь написано, как вести урок,
что говорить детям. А дети в это время, на столах у них есть рабочие тетрадочки, и они могут, работая с учителем, делать какие-то записи, упражнения выполнять для того, чтобы изучать и закреплять свой белорусский язык. Спасибо, Ольга. Плодотворной работы издательству и побольше креатива. На сёння гэта ўсё. Глядзіце калейдаскоп навін культуры не толькі на тэлеканале «Беларусь 3», але і на нашым YouTube-канале. Разам з намі будзьце ў курсе самых значных падзей. Да сустрэчы!